Сябры, а ў мяне новы вопыт хутка адбудзецца. Ой, толькі б ніхто зараз не ўвайшоў і нічога мне не сапсаваў. Ой, хто тут? Весела! Салют усім! Янка, і зноў ты. Ну, заўсёды ты з'яўляешся знянацку і перашкаджаеш мне. Ну, я хацела цябе і гледачам павесяліць. Трэба было папярэдзіць, што ты будзеш жартаваць. Папярэдзіць? Ха! Тады жарт не атрымаўся б. Ну, значыць, гэта няправільны жарт. Ідзі і не перашкаджай. Вось яшчэ. Сам прыбірай свае прылады. Тут мае лялькі будуць. Ты, Янка, спазнілася, я першы эксперымент пачаў праводзіць. А ў мяне тут гульня па плане. Так што будзь ласкавы, прымі свае прылады. Вось так. Янка, я зараз раззлуюся, ты збіла ўсе настройкі. Ой, ой. А калі я зараз раззлуюся, дык зусім з табой сябраваць не буду. Ой, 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 ой. Ой, не вельмі хацелася б. І на горку я з табой не пайду. А нічога, сам буду гуляць. І падарунак на дзень нараджэння табе не падару. О, як гэта? Ты мне абяцала. Ну і што? Мы з табой больш не сябруем, таму на падарункі забудзься. Я ўжо падрыхтаваў паліцыю для яго. Гэта несумленна. Несумленна сварыцца з сяброўкай. Добры вечар, мае даражэнькія. А, прывітанне, феечка. Добры вечар. О, цяпер вы будзеце ўдваіх мне перашкаджаць. Феечка, мы з Цёмам не сябруем больш і нават не размаўляем. Не вельмі прыемная навіна. А Янка сказала, што не падорыць мне на дзень нараджэння тое, што паабяцала. Ай-яй-яй, справа сур'ёзная. Таму што я вельмі пакрыўдзілася. Сябры мае, такога ў калыханцы быць не павінна. У нас заўсёды сябруюць, паважаюць адзін аднаго. Я адзін аднаму падарункі дораць. Цёмачка, трэба памірыцца. А як? Ну яна ж не вельмі жадае. А давай разам думаць, як памірыцца. А, памірыцца. Ну, паспрабуйце, паспрабуйце. Феечка, як лічыце, такое падыдзе? Зразумела? Трымай. Ну, давай паспрабуем. Яначка, а гэта табе падарунак. А, ты спецыяльна хочаш, каб я зубкі свае сапсавала, а потым, каб у мяне жывот ад салодкага Ой, разбалеўся. Яночка, я толькі хацеў памірыцца. А раззлаваў мяне яшчэ болей. Яночка, не злуйся, калі ласка. Цёма, паспрабуй які-небудзь іншы спосаб. Яночка, ну як табе кветачкі? Прыгожыя. А! Чхі! А! Чхі! Цёма, ты спецыяльна? Што? Такі прыгожы букет для цябе знайшоў. Ачхі! Ад якога я чхаю бясконца. Ачхі! Ачхі! Яночка, Цёма толькі хацеў з табой памірыцца, будзь здаровая. Ён вырашыў зрабіць прыемны падарунак. Не, феечка, ён спецыяльна захацеў, каб я чхала ды кашляла. Цёма, трэба мірыцца іншым спосабам. Чароўная феечка без вашай дапамогі ну ніяк. Можа, з дапамогай чароўнай палачкі гэта зрабіць. Яна ж ніколі не памыляецца. Але ў такой няпростай сітуацыі чароўнай палачкай не абысціся. Ага, гэта вельмі складаная справа. Вельмі, калі сябры сварацца, яны робяць балюча і адзін аднаму, і сабе самому. А калі баліць, значыць, трэба лячыць. Лекамі з аптэкі? Не-не, звычайныя лекі тут не падыдуць. І падарункі з цукеркамі таксама. Ну, вядома, падарункі могуць дапамагчы, але галоўныя лекі гэта словы. Якія-небудзь чароўныя, абракадабра. Вядома, чароўныя. Ой, а вы нам адкрыеце сакрэт, што за яны? У мяне ад вас няма сакрэтаў. Гатовыя слухаць і запамінаць? Мы натапырылі свае вушкі. Прабач мне, калі ласка. Прабачаю, а феечка, вы словы чароўныя гаварыць будзеце? А я ўжо сказала. Вы што, праслухалі? Прабач мне, калі ласка. Так. Гэта і ёсць чароўныя словы. Ды гэтыя словы ўсе ведаюць. Ну, Ведаць ведаюць, але не заўсёды вымаўляюць, калі гэта трэба. Яна, прабач мне, калі ласка. Прабачаю. І ты мне, Цёмачка, прабач. Давай больш не будзем сварыцца. Давай. Мірыся, мірыся, І больш не сварыся. Толькі ў мяне да вас яшчэ адна умова. Перад тым, як казаць гэтыя словы, падумайце, ці зможаце вы сябраваць па-сапраўднаму. Гэта няпроста. А чаму? Сябруй сабе, і ўсё. А вось і не. Сапраўдныя сябры ўмеюць слухаць адзін аднаго, саступаць, калі гэта патрэбна, і абавязкова дапамагаць у складанай сітуацыі. Называться сапраўдным сябрам, оказывается, не так просто. Мгм. І сварыцца зусім не цікава. Лепш, калі ты размаўляеш са сваімі сябрамі і разам гуляеш. А яшчэ з сябрамі вельмі цудоўна глядзець цікавыя мульцікі. Давайце глядзець разам. Ну а зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. І глядзець самыя цікавыя сны. Пра сапраўдных сяброў. Добрай ночы і чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.